Спачатку Александр Лукашенко адсвяткаваў дзень перамогі ў Маскве і толькі потым вечарам прыехаў у Мінск. Такія цяпер прыярытэты у Александра Лукашэнкі. Гэтым годам святкаванне Дня перамогі адбывалася ў новых геапалітычных умовах, ва умовах, калі украінскія дроны лётаюць па ўсёй еўрапейскай частцы Расіі, і таму правядзенне параду было звязана з праблемам бяспекі. І невыпадкова кіраўніцтва Расіі дзеля таго, каб правесці парад, зрабіла два крокі. Першы крок – гэта скарачэнне фармату параду без выкарыстання вайсковай тэхнікі. І другое, Владзімір Пуцін папрасіў Дональда Трампа, каб той паўплываў на кіраўніцтва Украіны, каб Украіна дазволіла правесці парад. І самы цікавы момант – гэта тое, як Владзімір Зеленскі патроліў Расію і выдаў такі указ, які дазваляў правядзенне параду на Краснай плошчы. Гэтым разам на парад прыехала 6 кіраўнікоў дзяржаў. Гэта кіраўнікі Беларусі, Казахстана, Узбекістана, Лаоса, Малайзіі і Славакіі. Афіцыйна візіт Лукашенка ў Маскву быў назван рабочым, і былі перамовы паміж Владзімірам Пуціным і Александром Лукашенко вечарам 8 траўня, але перамовы былі вельмі кароткія, толькі 1 гадзіну, і хутчэй гэта былі некія такія рытуальныя перамовы, таму што за такі кароткі час абмеркаваць шмат праблемных пытанняў, якія, безумоўна, ёсць сёння ў беларуска-расійскіх адносінах, не выпадае. На трыбуне падчас параду Александр Лукашенко з сынам Коляй сидзелі побач з Владзімірам Пуціным. Пасля Лукашенко вярнуўся ў Беларусь, і таму вось по такому астаткаваму прынцыпу святкаванні ў Беларусі Лукашенко закончыў гэты ўрачысты дзень. Мы празднуем День Великой Победы, подаривший нашему народу жизнь и свободу. Празднуем из года в год. І гэта вельмі важна, бо ў былыя часы да 2020 года Лукашенко не ездзіў на 9 траўня ў Маскву, а заставаўся ў Менску, прымаў удзел у ўрачыстасцях у Менску і тлумачыў гэта тым, што ў гэты святы дзень, у гэты вялікае свята я павінен яго святкаваць са сваім народам. Але пасля 2020 года сітуацыя памянялася, лаяльнасць Маскве стала важным чыннікам утрымання ўлады, і Лукашенко вымушаны цяпер кожны год ездзіць у Маскву, дэманстраваць лаяльнасць Пуціну, нават не толькі ў юбілейныя часы, але кожны год. І гэта вельмі важная перамена, якая дэманструе рэзкае павелічэнне залежнасці Беларусі ад Расіі. У той час, калі ў Маскву на святкаванне Дня перамогі прыехала толькі 6 кіраўнікоў дзяржаў, фактычна на 2 дні сталіцай Еўропы стаў Ерэван, сталіца Арменіі. У гэтую краіну прыехала звыш 40 кіраўнікоў дзяржаў. Усіх краін Еўропы, і не толькі Еўропы, і Канады, і нейтральных дзяржаў. І гэта вельмі важны чыннік, які дэманструе тое, што Еўропа збіраецца змагацца за сферу ўплыву на постсавецкай тэрыторыі, на тэрыторыі, якая дасюль лічылася поўнасцю падпарадкована, поўнасцю сферу ўплыву Расіі. З гэтай нагоды афіцыйны Менск і афіцыйная Масква зрабілі дыпламатычныя дэмаршы. Масква пакрыўдзілася на Ерэван за тое, што у Ерэван прыехаў Владзімір Зеленскі і выступіў там з трыбуны. Ну, а беларускі бок пакрыўдзіўся на армянскае кіраўніцтва за тое, што у Ерэван прыехала лідарка дэмакратычных сіл Беларусі Святлана Ціхановская.
Увогуле у беларускага кіраўніцтва ёсць такі пэўны комплекс адносна Арменіі. Афіцыйны Менск незадаволены тым, што кіраўніцтва Арменіі прыйшло да ўлады фактычна першапачаткова у выніку каляровай рэвалюцыі. Ну і да таго ж сённяшняе кіраўніцтва Арменіі дэманструе пэўную свабоду паводзінаў замежнапалітычных. Пашынян, прэм'ер-міністр Арменіі, спрабуе кантактаваць, сябраваць, налажваць камунікацыі і з Еўропай, і з США, і з Расіяй. Чаго не можа сёння дазволіць сябе Александр Лукашенко, у якога на заходнім кірунку пакуль існуюць вялізныя праблемы. Ну і тое, што Беларусь больш сябруе з Азербайджанам, чым з Арменіяй, галоўным праціўнікам Арменіі, гэта таксама ускладняе беларуска-армянскія адносіны. Гэтым тыднем адбылася яшчэ адна важная падзея. Міжнародны алімпійскі камітэт прапанаваў міжнародным федэрацыям зняць усе санкцыі з беларускіх спартоўцаў і дапусціць іх да ўдзелу ў міжнародных спаборніцтвах. Гэта рашэнне даволі важнае, бо фактычна 4 годы Беларусь была выкінута з міжнароднага спартыўнага руху, з міжнародных спаборніцтваў, не ўдзельнічала ў міжнародных спаборніцтвах з-за таго, што Беларусь падтрымала Расію ў яе агрэсіі супраць Украіны. І гэтым рашэннем быў нанесены вялізны ўрон беларускаму спорту. І хоць цяпер такое рашэнне прынята, такая прапанова прынята, парада, але спартовыя федэрацыі самастойныя ў пэўным сэнсе, і вяртанне Беларусі у сусветны спорт будзе цяжкім, доўгім, таму што ўжо 2 федэрацыі тэнісу і лёгкай атлетыкі прынялі рашэнне не рэагаваць на прапановы міжнароднага алімпійскага камітэту і па-ранейшаму забараняць беларускім спартоўцам як прадстаўнікам Беларусі, не ў індывідуальным плане, а прадстаўнікам Беларусі удзельнічаць у спаборніцтвах, якія арганізоўваюць гэтыя федэрацыі.